там стаяць? Гаспадару, мілы, не даймай. Кожны мне штодня пра тых кітайцаў лае. Пан палітык. А палітыкам хапае, вушы мне пра гэта прадуцілі. Ах, як интересно в самом деле. Як цікавасць маеш, дык чытай. Ты хоць ведаеш, дзе той Кітай? Ну, і оно далековато недзе там. Ці не, але ніяк не ўцяміць вам, панам. Мы, сяляне, розум маем. Пошта ёсць, газеты носіць, мы чытаем. І мозгами мы шавелім. А навошта? Ну, так к свету пхнемся самі. На парафію на вашу свет вялікі аж занадта. І да нас ідуць навіны, ваша. Дык жа ў вёсцы у вас спакойна. Хай паўсюль шугаюць войны, польскай вёсцы вельмі важна, каб жылося ў ёй спакойна. Баіцеся вы дзярэўні, вам абы смяяцца, пэўна. Ну, а з нас у бойках кожны надта спраўны, надта хвацкі. Быў з такіх, як мы, Главацкі. Думаю, мы б не знянацку шмат чаго маглі займець. Чтоб вам толькі захацець. А? Вы, як казачок, як толькі не ў сядле, дык вам маркоўка. Пан заўжды такі залётны. То не камплімент, мяркую, толькі я не пратэстую. Добра, што у вас адчуванне дзе пачуццяў ёсць хоць колькі. Дзе ж салонная забава ў тым выпадку? Тут справа у вашай пекноте. Так мило пані голову нахилила. Ну, мяне як бы здзівіла, што я займела гонар гэты. Пан рэдактар вялікай газеты так прыглядаецца з нейкай мэтай, быццам бы я абразок маляваны. Ну, образок, я скажу, беззаганны. Колер свежы, натуральны, малюнак да рэшты праўдзівы. Всё да самай рамы ідэальна. Бачу, знаўца асаблівы. Скуль у пані столькі гневу? Лоенгрынавы спевы пан пачаў нада мною, як над птушкай нежывой. Скуль у спевах столькі спрыту? Ну, я просто так. Открытый и приязный сам собой. Схоча Ясік танцаваць, то я б з Ясем станцавала. Я магу да пары стаць, толькі панна пажадала. Панна ці не зазлуе, як яе вазьму пад бокі? Ну, дружбан, найпершы з Яся. Служба добра павялася. Гаварыў бы словам. Што ў нас будзе за любоў? Зноў, зноў цалуйся і зноў. А ці будзеш ты мяне кахаць? Ну ці ж казала я табе, ці не? Што цябе ў мяне, ух, не набраць? Шал, каханне ўсё мацнейшы. Ты ж мая, уцехі мне нечакана так прыспелі. Ну, маеш як хацеў, для сябе. Я цалую, толькі вочы як заплюшчу і не іначай. Тварык твой усё пякнейшы. А прывіду кропы хоча. Ну цалуй жа, ну, будзь гарачай, каб нацешыцца даволі вочы, лоб, вяночак, губы. Не нацешышся, мой любы. Не нацешуся ніколі. Цалаваў бы як найболей я цябе, што маю сілы. Спосабаў кахання блойму знаю. Ды трымаць па-свойму я хачу цябе у абдоймах. Ой, мяне ж не ціснуць боты. Мілая, здымі іх, можа. Дык рабіў шавец, ой, божа. Басанож танцуе. Весці босаю? Не, так не можна. Ну на што ўсе турботы? Ходзяць на вяселле ў ботах. Ах, хацела б я кахаць. Каб надта глыбока, моцна ды заўзята. Да скоку музыка штурхае. Ды сэрца калі так скача. Што не скача? Наплачацца яшчэ не іначай, пакуль мілосць яго стрымае. Хай сэрцу уцеха будзе мілай, табе яшчэ шмат слёз магілу ад той мілосці аддзяляе. Спазнаеш скрухі шмат, бяды, пакуту мусіш нацярпецца, а шчасны зробішся тады, як напакутаецца сэрца. О, мусіш наплакацца ты волю, здзекаў сардэчных стрываць, катаванняў. Перш чым ты возьмеш шлюб у касцёле, атрымаеш дазвол на каханне. Я б не згадзілася. Гэта іначай сабе ўяўляю. Каб нехта побач з табой з'явіўся, шарсцю гарачую раз захапіўся і здагадаўся, не памыліўся, што ты яго ўжо таксама кахаеш. Усёй душой, усёй душой. Ой, не. Я б не згадзілася з долей такою. Ну як абысціся без перажыванняў? Трэба нямала мець выпрабаванняў, каб навучыцца ўшаноўваць каханне. Ну, тут пайду я дарогай сваёй. Ой, Зоська. Пані Ребека чакала, як яна, пан шаноўны. Вельмі удольненькі куточак. Дзе болей ладу. Горад знішчыўся даўно. А ў дзярэўні ў цішы трохі є яшчэ душы. Мы, кажаце, што якое дзела некае жывое, да ўсялякага падобу кожнага вісіць каса. Калі дзе пакліча хтосьці, кулакі є, каму надо, добра прачытаем косці. А калі прыспее час, пані, мы ж на пагатове. Нас не падвядзе здароўе. Эх, сюды б вам! Жаніцца! Ды понять, дзе тут пшаніца, а дзе жыта. На зямліцы є насовска як прыжыцца. З бабаю жаніць вясковай. Пахнеш радасці дзіковай. А! Невеста. Будзе так, як ты толькі пажадаеш. У позірку мілосць тваёй. Як? Я ж не магу зусім. Будто я так прыказала. Як загад тваё жаданне. Сёння ты, нявеста кветка, проста ягадка. Бог сведка. Сколь так многа спадзяванняў маеце вы праз мяне няўзнак. Ты шчаслівая ў нас сёння. Ты нявеста. З ахвотай запрасі сюды істоты, што пякельныя напасці і чый дух няшчасці атрутвае. Што вы? Пра чарцей, пра духаў? А! Жаніх! Ты ж наш паэт, і сягоння сваё свята ты святкуеш, мілы браце. Цешуся і ў гэтай хаце я сабраў бы цэлы свет. Радасці ў душы так шмат. Паглядзі ў акно. Там сад, стуль, чахла. Цяпер паклікай. М? М? Прыйдзі да нас на вяселле ты, Чахол! Будзь вясёл! Я, жаніх, цябе як брата запрашаю ў хату. Ну, прыходзь, сядай за стол! Е што і выпіць, і закусіць, ну і з намі весела пабыць. А? Ну, цешся з намі. Усяго тут так багата! То прыходзь, чахол, за вясельны стол! Прыхадзі, як є ахвота. Скора поўнач, час, каб ты ў хату ішоў да нас. Цябе можна нас паслухаць і навучыць усякаму, как глуха. Хочаш некага прыводзь? Цешся з намі святам і столом багатым! Цешся, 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 цешся! Ці ён можа нас паслухаць? Хто мяне на што пхнуў? Я, што маю, апрануў. Буду на Звяне куст ружовы враз. Так, вось мой пас. Скуль я не возьму? Хто мяне на што гукнуў? Нехта ідзе за мной. Не наш. Хатка родная, малая. Польшча. Усё сваё. Пагрозы. Бруд. Ману. Злачынствы. Слёзы. Подласць. Сны. Я даўновата. Добра ведаю. Занадта. А! Хто ж то? Станчык. Блазан. Муж вялікі. Блазнаў ёсць між вас даволі. З кожным годам болей. Болей. Сальве, браце. Сальве, ойча. Радкі. Добрых блазнаў шэраг. Ходзім мы ва ўборах шэрых. Бачыць нацыю не хочам, вось яна і згасае сёння. Свечак нацыі шматлікіх больш няма. Яны расталі, толькі во, да рук прысталі. Не абыцца без узводу блазнаў, каб служыць народу. Бо няма каму збудзіць паняволеных тых сэрцаў, што збыдлелі ў паняверцы. Толькі смех ды кпіны зноў здольныя нарэшце ўліць дзёрзкую адвагу ў кроў. Спаць вам лепш. Яно ж відно. Я прыспаў душу нябогу, і свайго прыспаў я брата. Усё адно душы ў п'янстве загубілі. Толькі сэрца ля касцёла лямантуе без супынку, толькі кроў сплывае долу, так пакутуе яно. У роспачы няўцешнай мовіць. Вашы спачалі тут споведзь, каянне ў чужых грахах. Ды пачуўшы вашы словы, вы больш-менш здаровы. Заўтра вернецца настрой. То ж на сыне ён ляжыць. Бацькаў грэх. Злачин адных станецца праклёнам роду. Цела і душа ў разладзе, непераадольны ён і слабы ў ім, не стрывае. Мы ж слабыя. Наша воля. Дзе цяпер ты, наша воля? То над прорвай я стаю і не ўсі, і сцяжыну не магу знайсці сваю. Сэрца поўніцца адчаем, хоць разрэж яго і дастань сорам там, які пячэ. Фатум нейкі нас даўно проста ў бездань валачэ. Бездань разам! А можа б няшчасце нарэшце у нас крык абудзіла ў грудзях? Той крык, што мог бы стаць крыкам цяперашняга пакалення. Ах, сумленне, сумленне! Не цэнім сябе, як належыць. Нічога наш талент не варты. Ты прагуляў усё ў карты з кабетамі ў ложку, Юрам, душы заглушыўшы памкненні, цяпер вось імчыш панура туды, дзе прах і гібенне. Здзьмухне віхор, і ў імгненне той прах разляціцца, пачуюцца стогны і енк, і крыкі, і стане маленне душы, блазнаваннем, якога не стуміць нікога. Сябе жарэй гнілізною з яго вантробаў будзе тхнуць. Я ведаю, як сэрца кроіць, калі распнуць, да дошак цвікамі прыб'юць і будуць сябе катаваць, прытым на злачынстве пляваць, ліхую падтрымліваць волю, святых жа сваіх не чапаць. Не справіць болю, не справіць волю. Трагедианте! Трагедианте, комедианте. На, тримай ось блазенський кий. Фатум ёсць! Нам на бяду. І на ростанях злы дух. Далеч ростань видна. Ты, мой демон, сатана, лучить прикрость нас одна, блазенство! Фатум попіхає, гонить. Велич зло. Пустую звонить серце звон, повне яно отруты. Ты тобою был почутый блазном тон! Что ж, обманывай сердце употой, гойцей, летой. Бацануть маешь польское же зло, каламутим водограй. На веселье поспеша. В польскую всю каламуть не шкодують же, отруть. На веселье, на веселье. На чолі ягоним. Путь. Штосьці тут побач са мной праплыло. Волатаў цень, поўны горычы і гора. Блазнава мне ён пакінуў жазло. Думка датклівая цвеліць да болю. Ці мы ўсё ж маем права на нешта? Проста жыцця. Ці мы вартыя, зрэшты? Мы мотыльки. Нас замкнули ў няволі. Пухнуть пачнём неўзабаве. Тлусцець, тую атруту прыняўшы за лекі. Бачачы долю ліхую калекі і пачынаючы гніць, парахнець. Мне падалося, душа ляцела прэч ад мяне. І луная ляцела. А? Цямрэча, Змрок, пані. стамілася я ад тых скокаў. Вам не абрыдлі сяляне? Ды не, калі гляну я, дык людзі ёсць розныя ўсё-такі, здаецца. Сэрца і как гэта абудзіць. Сваё ж усыпляю я сэрца. Узвышаным, мілым, прыгожым. Ды што з таго, пэўна ж, не можна прабіць тоўсты мур любоў. І, бачачы ў паняверцы пагардай кпіны суздром, цярплю я свой боль. Ды праходзіць болей. Спраўлюся з імі я. Не веру цябе ані выпадковасць. Айчына, гэта ж такая хімія. Не запаліцца сэрца, яно дынамітам стаецца. Ну вось, адзін яшчэ танец. І скончана ўсё выхаванне. Сялянскай жонкай мусова не стану я, дайце мне веры. Ды пан журналіст, я мяркую, што той, што я тут танцую, ды просты газон, святло нешта, ды ўсё-такі значыць. Вы ж лічыце гэта, не іначай. А вас што сюды прывяло? Прывабілі. Позірк ды жэсты. Чаму? Я вам падабаюся? У гэтым ёсць нешта. Нейкі пан на дварэ з каня саскочыў. Быць так кальварыст ідзе. З барадой сівою, з лірай, трэба ж прывітаць як след. Эй, балявалі многа і шчыра. Слоік з газаю пабіўся. Хто ж цікавы там з'явіўся? Запалі ж лучынку. Змалку я такіх палякаў, пане, не відаў. Пражыў ты мала. І раней у нас ставала гэткіх спраўных. Заві. Чуеш, гаспадыня, хтось важны там да нас у госці. Дзверы зачыні ўжо ў хату. Гавары з ім тут. Занадта мне тых танцаў. Гаспадару, нешта ты ніякі з твару. Не сварыся, дужа маці. І павяселі ж нас у хаце. Госць там не абы які. Дзверы зачыні ўжо ў хату. Хто такі? Хто такі? Уладзімір, пане, учора выбраўся да вас я ў госці. Адпачніце, вашы мосці. Жонка строіцца ў каморы. Мы тым часам і пагаворым. Жонка строіцца ў каморы, госця і праўду не чакала. Модны на ноч прамаўляла, бо дзяцей спаць укладала. Жонка строіцца ў каморы. Робіць так сваё ў каморы. Жонка строіцца ў каморы, то сядаймо, вас прашу я. Што вас гнала ў гэткі час? Мноства наляцела бесаў, а тут раптам вы ўночы. Чаму ж вы захацелі быць у нас тут на вяселлі? Я здалёк, нідзе не збочыў. Выбраў ваша вяселле, бо вас разам тут багата. Ваша мосць, праз вас нам тут гонару замнога будзе. Мы ж маленькія ўсе людзі. Люд ваш бед даўно не знаю. Хата, залатое збожжа, добра скошаныя нівы. Умеем асушыць. Балота і сады цвітуць прыгожа, і палетак урадлівы. Усё сваё, мы не галота. Што ж тут лётаць наўздагонку, калі ўсё пад бокам ёсць? Пакажу вас пану жонку. Владимир! Пане, у хвілі я прыехаў асаблівы. Жонка строіцца ў каморы. Можа, вам прынесці піва? Бы пры куфлі людзі трохі лепш заўсёды гаварылі. Слухаць я гатовы, раз час такі. А дазвольце у вас прозвішча спытаць. Знаёмы. Нехта важны і жаданы, паважаны, шанаваны, нехта званы і нечаканы. Ты прыгадваеш званы, кроў ракою, перуны і злавеснасць зараніц. Усё ў вушу ў мяне яны. Казкі, спевы, ды званы, ды яны ўсё не заглушаць енкаў, стогнаў, што я чуў. Па-ранейшаму бачу труп, вялі іх стаю. І не верыць вочы, вушы, што сваю народ святы сваю долю так згубіў. Праклёнам на чале лягла ягону. І клянуць бацькоў сыны. Усё ў вушу ў мяне яны. Час далёкі, надта цьмяна выглядаюць тыя сны. Люд спявае, весяліцца, гране, даўнія быліцы. Пад крывавай зараніцай мой стаяў тады румак. Я чакаў на боскі знак. А грамы грымелі ў хмарах, пачалі маланкі бліскаць. Так далёка ўсё і блізка. Я вярні гара вас, пане. Вы вярні гара? Са словам я даю загад суровы. Гэта і сапраўды дзіва ў гэтай хвілі асаблівай, а загад? Тры даручэнні. Пудрыцы ранкам разышліся, сход са слов'ем тут збярыце. Са сваім сялянскім складам жонка мне падможа радай. Хай ляцяць яны па схонах і склікаюць ледве зонак люту весь каля касцёла. Усіх, хто ёсць жывы, здаровы, каб у іх абавязкова годнасць у сэрцы зноў паўстала, перакрыжыш крыжам і дамовішся, каб ціша вакол запанавала. Як укленчаць разам людзі, хай напружуць слых, ці будзе конскі тупат ім чуваць. Ці не еду я гасцінцам разам з арханёлам конна. Гэта значыць, што пачнецца. Толькі трэба верыць, слухаць. Будзь гатоў да ўсхода сонца. Заблішчаць на сонцы косы я гатовы буду. Клятву дай, складзі прысягу. Ага. Паспрабуй тут угадай. Ці вы прывід сей від страху здаль, што ўстала над магілай з неадольнай чарам сілай, ці ганец, пасланы лёсам, што адкрыў мне таямніцу. Я вяселле выбраў сёння. Твой рыдван, твой дом, твой двор. Чуеш, як завыў віхор? Чуеш грозны шум залевы? Чуеш трэск кустоў і дрэваў? То маёй дружыны спеў, то грукочуць грозна коні мноствам залатых падкоў. Езус, злітуйся над намі. Нашаму ўсім гэтак жыва кажаце такія дзівы, што гучаць аж так праўдзіва. Святое, усё жывое, я стануся сыновым. Я абраў твой двор, твой дом, і вяселле выбраў тое. Рог, каб гэты залаты, взяў рукой на ўдачу ты. Каб сабраць братоў. Пан Бог, дух твой умацуе, даўшы ў рукі гэты ладны. Гром. Дзякуй Богу. Усё, трымаем у таямніцы. Заўтра рана пакрысе разам хай збяруцца ўсе весткі пра рану чакалі. Ты ж, устаўшы рана-рана, сваіх напружыў. Бог паможа. Заўтра? Заўтра. Мілы Божа. Жонка, жоначка Гануся, слухай во. А што такое? Добрае яно, ліхое, занямог ты. Што такое? Што быў гэты за стары? То Вярнігара быў сам. Ты не гавары нікому. Прыязджаў ён пакрыўна і казаў усё таемна. Дзе ж цяперка ён? З'ехаў. Прыказаў збірацца нам перад тым. А ты пры чым? Трохі трэба нам сабраць наспехам торбы, стрэльбы, пісталеты і абедзве шаблі, пэўна. Божа, ноччу! І куды ж? Ваяваць ты хочаш дзе-то? Быць гатовы мушу. Ціха! Ты ж больны вон стаіш. Я як выеду паціху. Зваліся ў якую яму. Я ж прысягу даў з'ехаць тут жа. Нехта на пацеху чары на цябе наслаў. З этой самай хвілі жизнь пачнецца. Пан Бог не раззлуецца. Явай стануцца ўсім роі. Быў Вярнігара ганец, ведае, што дзе якое. Што ўзнікла недзе згода, пачалася недзе справа, быў загад яго і канец. Я ж прысягу даў, бо сіла захваціла, палавіла дух народу. Зданьце з'яву з пекла, нешта ў галаве. Піў ты многа! Дух зове. Ясенька! Ясенька! Ой, капалушак. Ты адзін? Угу. Сядлай хутчэй каня, каб сялян сабраць да дня. Ехаць тут жа. І мусова. Заблуджуся ж цёмна ноччу. Пасылаю ў справе з толкам. Нашай. Абляці наўскач вёскі ўсе. У вокны грукай. Месца збору ім назнач. Да капліцы хай на золку прыйдуць, косы ўзяўшы. Косы? Косы – гэта наша дзела. Наша справа. Я гатовы. Таямніца. Казімір, як віхор, я дайце веры. Рана, рана ля капліцы. Будуць. Рады нічого не слухай. Сам рабі. Я трохі нюху. Перш чым кропелькі расы ападуць на верасы, птах спяе. З Богам. Каштуе ён так многа. Правда, залаты? Чароўны. Шнур на шыі ты дзяржы. І шнуруй, і пільнуй чароўны рог. Гэта скарб цяпер галоўны для цябе, і каб не змог скрасці чорт яго ляпі. Не спынюся. Да мяжы. З Богам! Слухай, ты яшчэ да першых пеўняў з падарожжа са свайго вернешся, і ў гэты рог так затрубіш, далібог, і абудзіцца народ, што ўжо не было 100 год. Гуляе дух, напэўна. Толькі ж не забаўся з рога. Хай бы ў пекле мне гарэць. З Богам! Гэй жа! Удачы табе, зух! Пёрка ў шапцы павясёлка. Ой, Вернешся сюды на золку. Глядзіце, пані. Чисто. Золото подкова. Это знак. Не просто слово. Жонка! Глянь, Ганнуся, Шчасце гэта. Я знайшоў яго, глядзі во. Шчасце во. Проста дзіва. Залатая ўся падкова. Хто згубіў? Схаваць жа трэба. Люд собрать, что упало с неба, сходу показать открыто. То на што? У руках жа шчасце, з рук яго не выпускаюць і далей куды хаваюць. Шчасце дзержыць пры сабе, то яго хто прыграбе. Золотая. Ну, Покласти в скриню треба. Хай ляжить. Счастьем треба дорожить. З пекла встала, з неба упала. Ты все правильно сказала. Ой, кажаш так, мне страшнавата. Ты яшчэ не зразумела. Вось цяпер пачнецца дзела. Дзела, кажаш? Што за дзела? Што понять я не сумела? Косы, шаблі, знак орла. Усе от мужика до пана увесь свет зачараваны. Это маска всё была. Все от мужика до пана. Косы, шабли, гербы, трубы. Голосы аж стали дубом. Это маска все была. Зман одной она увела. Все от мужика до пана увесь свет зачараваны. Ну, табе гарачка. Божа, ляж, прыляж. Відаць, ты п'яны. Свет наш пьяный. Свет наш пьяный. Увесь свет зачараваны. Што цяпер з нас засталося? Маски, лялькі, маляванкі, пысы, што, як павялося, прагныя да шаблі, шклянкі. Дзесьці зніклі тыя душы, што і мёртвага узрушыць, і на бітву ўсіх паклічуць, вычынам сябе ўзвялічыць. А цяпер усё аблічча, дзе напісана параза. Больш і больш усё шторазу. Пусці ўжо. Еду. Еду. Прысягнуў душой, я ведаю. Божа. Божа. Божа, збаўца. Мой-то спіць. Важна спіць. Тут наделал шуму, гам. Штось нагаварыў таксама. А цікавае, што можа. Хто ж там пойме, мілы Божа? З таго мо нешта будзе. Прыйдзе, сыдзе, потым сыдзе, некага ён зазываў і на нешта падбіваў. Кепска не было. А за ім вас панясло. І куды б я паскакаў? Ці я з намі? А яшчэ ж не адказаў бы. Ці я знаю? Я ж дапяў. Вы-то рады. И жалко, як мне тебе, сестра. Жалко што? Як за двора мы коров гоняли з малку в поле. Ты як, Гануська, як гуляли каля хаты. А теперь вот я боюсь. Без работы нашей трудной будет тебе надто нудно. И на сердце тяжковато. То, что ты станешь гэткой выкшталцоной пани, радуе мяне. А звычкі? Где ж поденешь их, сестричка? Ты пра што? Что будет уже трудно все ж без нас, без таты. Без города и без паркана. Что хоть буде и ладно з мужем. Пробягатьмеш ты до хаты. И пожалишься, и поплачешь. Тут души твоей пристав. И куды отсюль не пойдешь, места ты себе не знойдешь. Ну а там все иначе. Жаль тебе, сестрица, все-таки. Прыйдзе і сыдзе, жаль кароткі. Теперь ты веселися, забавляйся, ты хвалися. Только где душу поденешь, як привычки свои денешь. Ты без нас в одиноте, Горовать ты живо отходе. Жаль, мой мил не перемеле. Да, невеста. Царство снов. Это золоты меры двойне. Встретила дьявола у сне. Такая дурнота приснилась. А и нешта у вачу мітусілась. Знайшоў пан нагоду смяяться. Вам новости могу набрать, нічога поднять каламуть. Ёсць тыя, што грошы даюць. Зусім неблагія за гэта. Сабе можна справіць карэту і шмат розных рэчаў забаўных, ды і дурняў пацешыць цікава. Мне снилось, в эту карету я села, не видишь свету. И вот в карете пытаю, бо недзе павезлі далёка мяне праз лясы, гарады. Куды везяце вы, куды? Да чорта мяне! А яны у Польшчу, да роднага краю. А Дзе тая Польшча? Не знаю. З назовам такім стараны нявеста нячулівы змалку. То можа, і шукаць яе жалка. А ўсё-такі куточак ёсць гэты. Ядзюня, руку пакладзіце пад грудзі. З якім гарсэтам. Адшылі яго тугавата. А ўсё-такі там стукае штось. Ой-ой, падзівілі вы нас. То ж сэрца. То Польшча і ёсць. Пане Хэй, хопіць стать! Хопіць спать, надо что-то предпринимать! Я готов уже тобою, люди там уже стоят! Мы не можем долго ждать! Как не станете, мы враз с косами больше на вас! Ратуйце! Хто вам косы даў? За зброю! Тихо, матка, дай спокою! Трэба зброю браць, ага. А, Прыляцеў огромны птах, чорны круг на ганку сеў ужасно крыльямі усляцеў. Ядзя, сыдзі прэч, імгла, будзе ясна, як заўсёды. Учора бура ў нас была, сёння будзе зноў пагода. Люба, ты ўжо са мной. Гэткія ў паветры птахі, конікі ў нябёсы мкнуць. Рыцары, як веліканы, сталі роўна ў два шахты. І ў галопе нестрываным пасам дрэў імчаць далёка. Шмат аблуды і дураты. Кожны нешта ўраз прымножыў. І сябе ўжо так настроіў, што ва ўсім ён знакі бачыць. Гэткіх велізарных коцаў я і не бачыла дзівосы. Ці, конечно, вы не іначай спалавініліся нябёсы. Край нас, Божа, секчы неба. Паглядзіце, хлопцы. Голля. Войска ўсё ў агні стаіць. Біля Кракова на плошчы. Ад касішча ваш блішчыць. Слых напружваць, слухаць гук. Божа мілы, чую, чую, чую. Там далёка. Дзе? Ціха. Сходзіць зараніца. Схілім голову у паклоне. Быў Вернігара наяве. Дух з'явіцца нам павінен здань, направду не ва ўяве. Слухайце і маліце, людзі. Божа, Божа святы. Ой, Марыся, конь мой бедны здох. Дзе ты? Дзе ты? Ганка! Адзавіся! Ядзя! Ядзя, дзе вы? Вы закрыли, стоите. Что? Что вы тут спите? Что же вы? Как говорит, матка! Реченый чепец! Татка, це узяв вас нейкі сон, ці сховав вас полон. А, ну правда! Видишь, Бог мусив я отрубить урок! Дзе ж перо златы згубіўся? Недзе проста адчапіўся. Засталася ось пасля у руках одна петля. Шапка з пёрамі ў цябе ўпала. Вот. Я нахіліўся, то, відаць, ён адчапіўся. З рогам залатым пацляў, шапцы з пер'ем ты папёр, шапку зьмуў з лба віхор. Пёркі вот былі на лбе. І няма. Адно пятля. Ну, знайдуце пад распяццем. Пад распяццем хтось стаяў. Кожную аблажу пядзю. Певень! Певень, ці стаяў? То віднее ўжо. Віднее. Трэба ж корм даваць скаціне. Сечку намяшаць з бацвіннем. Аднаму ці ўдасца мне. Усё ж цяпер акупаў снег. Што-то людна ж камяне. Слухоўваецца. Сціх. Заняло нібыта дых. Кожны нібы ў землю ўрос. Што пара ідці наўпрост. Сковали жах и спала. Ім пачуўся голас духу. Лёс над імі скінуў з пола. Здесь на збегу дзвюх дарог залаты згубіў я рог. Шапку з перамі паўліна. Дзе ж я дзеў яе? Бяда ж. Засталася вось пасля у руках адно пятля. Круг вялікі крэслі потам. Рукі так складзім потым. Выйсці змусь за круг падвое. Сам пачну для іх іграць я. Тое, сёе, сёе, тое. Буду цэлы год скакаць. Больш няма ў іх коз. Накруці ім нос. Больш не маюць жаль. Путы паскідалі. От пайшлі скакаць старанна. Не смыляць ім болей раны. Чары дзе? Не тыя чары. Шапка з пёрамі і гандам. Дзе ж я дзеў яе, бяда, чи як без шапкі быць дружбанту? Шапка з пёрамі ў цябе была. Вецер шапку носіць, гучна рог галосіць, залаты згубіў ты рог. У руках пятлі шнурок. А-а-а! Бог мой, певень запяяў! Коні, гэй, браты, сядлайце! Шапкі, сабелькі хватайце! Вавель вас даўно чакаў! У руках одно пятля, а ты, хаме, рог меў залаты. Коні, браты, сядлайце! Шапкі, сабелькі хватайце! А-а-а! Ранние музыки дают. Им совсем свернув життя. Охопили нейкий сон. А-а-а! Пели. А, Е. А ты, хаме, рог меў залаты. Прадставіць удзельнікаў праекту. Музыка, кантрабас і ксілафон Эрык Арлоў Чынкус. Гітара і гармоніка Андрэй Еўдакімаў. Піяно Васіль Суркоў і Мікола Суркоў. Але праекце і нашы акторы Уладзімір Рагаўцоў, Наталля Пешакова, Мікалай Мухін, Алег Гарбуз, Кацярына Яворская, Дзмітрый Ісаевіч, Ігар Пятровіч, Андрэй Дробыш, Крысціна Дробыш і Кацярына Алейнікава. Вельмі цудоўны памочнік рэжысёра Кацярына Зыкава. Дзіма Тумас.